Спачатку Бог стварыў свет нябачны, мир невидимы, гэта неба, а на небе Бог засяліў жыхароў, імі сталі анёлы. Усе анёлы былі створаны Богам добрымі і светлымі, але нават сярод анёлаў знайшліся тыя, што заграшылі, заганарыліся. Яны сталі крыўдзіць іншых анёлаў і перасталі веры і праўды па-ранейшаму служыць самому Богу. Такія анёлы згубілі Божае святло, згубілі прыгажосць, дадзеную Богам, і былі скінуты з неба. А верныя анёлы засталіся па-ранейшаму з Богам у яго любові і дабрыні. Божыя анёлы дапамагаюць чалавеку, абараняюць нас з табой ад усяго злога, што яднае, што аб'ядзіняе тварэнне Божие, птушачку, матылька і анёла. Правильно, іх яднаюць крылы. А што даюць крылы? Крылы даюць магчымасць анёлу, так як і птушцы, так як і матыльку, імгненна, маланкава, молниеносна, мгновенно перамяшчацца з прасторы ў прастору і прыходзіць на дапамогу. Таму ў народзе кажуць «ляцець як на крылах». Гэта значыць імкнуцца, стрэміцца з усёй моцы і за всех сіл апынуцца там, дзе цябе чакаюць. А цяпер перад намі святая ікона, ікона Святой Троіцы, дзе Бог Отец, Бог Сын, Бог Дух Святы адлюстраваны і запражаны як тры анёлы. Аўтар гэтай іконы святы мастак Андрэй Рублёў. А давай мы з табой успомнім, калі святкуецца Дзень Святой Троіцы. Дзень Святой Троіцы святкуецца на 50-й дзень пасля Вялікадня, пасля Пасхі, светлага Христова воскресения. Таму Дзень Святой Троіцы яшчэ называецца Святой Пяцідзясятніцай. Сярод анёлаў, так як і сярод людзей, ёсць розныя, якія займаюць розныя самыя чыны, розныя палажэнні. Сярод анёлаў ёсць галоўныя анёлы. Іх называюць серафімамі, херувімамі, прастоламі. Шасцікрылатыя анёлы-серафімы, яны так моцна любяць Бога, што іх сэрцы пламенеюць вялікай любоўю. Таму імя Серафім абазначае вогненны. Такім верным, любячым Бога быў святы Серафім Сароўскі, той самы бацюшка Серафім, да якога ў лесе прыходзіў мядзведзь, і карміў бацюшка Серафім мядзведзя як свайго сябра, частаваў хлебам, а мядзведзь, як кацянятка, лашчыўся ля ног святога. Не раз Серафім Сароўскі чуў анёльскі спеў і падпяваў Божым веснікам анёлам. Сама Маці Божая з анёламі наведвала бацюшку Серафіма. Херувімы – гэта самыя мудрыя анёлы. Яны вучаць і нас спяваць Богу ў царкве херувімскую песню. У херувімскай песні усхваляецца Святая Троіца, Бог Отец, Бог Сын, Бог Дух Святы, адзіны Господь, які дае нам жыццё. Таму трэба пакінуць усе нашы зямныя клопаты, заботы, дзела, каб памаліцца уважліва і разам з анёламі праславіць Бога. Анёлы, якія называюцца прастоламі, вельмі справядлівыя. Яны ўдзельнічаюць у Божым правасуддзі. Паўтарэнне маці вучэння. Мы з табой добра ведаем гэтую прыказку. А давай абагульнім, абабщым, пра што мы толькі што сказалі, і адкажам на пытанне, як называюцца анёлы, якія вучаць нас спяваць святую песню і праслаўляць Бога адзінага, Бога Отца і Сына і Святога Духа.
Крышку ніжэй па чыне, але не менш важнымі з'яўляюцца анёлы гасподства, сілы і ўлады. Анёлы гасподства вучаць людзей быць смелымі, рашучымі, решительнымі, супрацьпастаяць злым духам і ведаць, што Бог абароніць, калі яму ад усяго сэрца памаліцца, а дабро заўжды пераможа. Праз анёлаў, якіх называюць сіламі, Гасподзь творыць цуды. Усе святыя маліліся Богу, і па іх шчырай і іскреннай малітве Бог даваў хворым здароўе, галодным ежу, сіротам цёплы прытулак. Давай з табой паглядзім на ікону, разгледзім яе. Перад намі святая блажэнная матушка Матрона, якая моліцца за хворага чалавека, і па яе цёплай малітве Господь подыме хворого. А кто эта бабушка в белом платочке, которой все люди приносят цветочки? С улыбкой, в прекрасном она настроении, как будто сегодня ее день рождения. А кто эта бабушка в платье зеленом? Ее называют блаженной Матроной. Хоть глазки закрыты, всех видит и знает, и Бог ее слышит, и нам помогает. Анёлы зімем улады, власти, перамагаюць бесаў, бароняць чалавека ад злых варожых спакусаў, ад вражескіх искушений, вучаць чалавека каяцца ў сваіх грахах. Таксама у Бога на небе жывуць анёлы-пачаткі, архангелы і анёлы-ахоўнікі. Анёлы-пачаткі ахоўваюць цэлыя народы і краіны, увесь сусвет. Ангелы начала, они охраняют все народы, страны, весь мир. Архангелам, старейшим анёлам, дал Бог быть добровестниками. А анёлы-ахоўнікі дапамагаюць нам с тобой. У кожнага ёсць свой анёл-ахоўнік, ангел-хранитель. А зараз мы с тобой поговорим про старейших анёлаў, про архангелаў. І самы галоўны архангел з нябеснага анёльскага воінства — гэта архангел Михаил. Самы галоўны архангел, ён воін, верны Богу. Калі мы з табой паглядзім на ікону, то мы ўбачым, што ў руцэ у архангела Михаила меч, у другой руцэ у яго шчыт. Таксама архангел Михаил нярэдка адлюстраваны і зображон з кап'ём. Ён перамагае ворага, злую сілу, і тым самым служыць Господу нашаму. Архангел Гаўрыіл — гэта анёл-ахоўнік Пресвятой Богородицы, Божай Маці. Гэты архангел у руцэ трымае райскую галінку, або бывае, што ў адной руцэ у яго ліхтарык, фонарик, унутры якога гарыць свечка, а ў другой руцэ люстэрка, зеркальце. Хто уважліва, внимательно глядзіць у люстэрка сумлення, зеркальце сваёй совесці і чуе Слова Божие, той заўсёды знойдзе светлую дарожку ў жыцці і дапаможа такому чалавеку. Архангел Гаўрыіл, той самы архангел, які абвясціў Пресвятой Богородицы, што яна стане мамай Спасителя, Господа нашага. Архангел Рафаіл — міласэрны ўрач. У яго руках сасудзік з лекавым маслам. Сустракаецца архангел Рафаіл і падарожнікам. Ён дапамагае тым, хто любіць мандраваць, путешествовать. А на каго? На каго са святых падобны архангел Рафаіл? А правільна сказаць, хто са святых падобны на гэтага дзіўнага архангела? Канешне, святы великомученик и урач Пантелеймон.
Архангел Уруил адлюстраваны на иконе с маланкой, опущенной униз, с молнией, опущенной вниз. Ён дапамагае усім, хто вучыцца, ён дапамагае нам з табой пазнаваць навуку і прыгожы Божы свет. А вось архангел Сілафіїл трымае у руках пацеркі, цёткі, або ручку яго складзены крыж-накрыж, правая на левую, так як мы з табой складаем ручкі, калі ідзём да святой чашы прычасціцца. Архангел Сілафіїл вучыць нас маліцца Богу усім сэрцам, вельмі уважліва, очень внимательно. Архангел Ігудзіл золотым вянком у одной руцэ, а у другой руцэ ён трымае біч. Залаты вянок ушановвае тых людзей, хто жыве па запаведзях Божых, хто выконвае волю Божую, хто любіць Бога усім сэрцам, таму залаты вянок. А біч адганяе ад людзей, ад душы чалавечай зло, адганяе варожую сілу. Архангел Варахіїл – гэта архангел, які нас з табой дабраслаўляе, які дабраслаўляе нашу царкву, нашы хаты, нашы сем'і. Ён просіць і ў Бога благаславіць нас, каб вакол панавалі мір і любоў. Архангел Иеремиил адлюстраваны и изображен с шалями у руках, с весами в руках. Ён будзе узважваць добрыя і злыя ўчынкі людзей. А таксама гэты архангел суправаджае душы тых, хто перайшоў ад зямлі на неба. Ёсць свет вакол, зямлі прыгожае. Яго з табой мы бачыць можам. Бяжыць сцяжынка пад нагамі і свеціць сонейка над намі. Куды ні глянь, усюды дзіва. Пярэсценькая гаспадыня аблюбавала сад, дзе краскі, гудзе, нектар збірае майскі і панясе з сабою соты. Стракоча конік, вучыць ноты. Мы ловім гукі, фарбы бачым. А ёсць таксама свет нябачны, што за аблокамі існуе. Там сіла Божая пануе, гараць любов'ю серафімы, спяваюць Богу херувімы, ад ворага бароняць злога сусвет архангелы, анёлы, і сярод іх святыя душы любоўю, праўдай Творцу служаць. Паміж зямлёй і небам мосцік, пад ім да нас прыходзяць госці, па ім да нас прыходзяць госці, сябры ад Бога, іх мы клічам. Малітва – самы добры звычай. Анёлы светлыя, святыя, на просьбы шчырыя людскія заўсёды рады адгукацца, жадаюць з намі там спаткацца у царстве Божым, у прыгожым, дзе з Богам жыць мы вечна зможам.